кожний, хто чує, слава Бог, хай прийде до Бога, криниці святла життя, хай зникнуться страхи, покутився своєю любов'ю, Бог оздоровляє нас, Пане, прийди, Пане, прийди, Пане, прийди, Пане, прийди. Jezu, падчас гэтай адарацыі хочам разважаць і маліцца словамі сённяшняга Евангелія, якое мы чулі альбо пачуем падчас святой імшы. Jezu, гэта Тваё Слова, жывое, праўдзівае Слова, Слова жыцця. Гэта дарога, па якой Ты хочаш, каб мы ішлі. Дзякуючы Твайму Слову, Ты хочаш нам паказваць шлях да неба. Jezu, Ty сёння прыйшоў да нас, Ты стаіш перад намі. Таму мы яшчэ раз хочам запрасіць Цябе, жывога Бога, да нашых сэрцаў. Пане, прыйдзі. А яшчэ учыні, каб мы сёння прыйшлі да Цябе. Каб мы сёння сталі перад Табою з адвагаю, шчырым сэрцам. Прыйдзі, Пане Езу.
Читання Святого Євангелія паводле Марка. У той час сабраліся апостолы каля Езуса і расказалі яму ўсё, што зрабілі і чаму навучылі. І ён сказаў ім: «Пайдзіце адны ў пустыннае месца і крыху адпачніце, бо так шмат людзей прыходзіла і адыходзіла, што нават не было ім калі паесці. І адплылі яны ў пустыннае месца на чаўне адны. І убачылі, што яны адплылі. І шмат хто, даведаўшыся, пешкі збегліся туды з усіх гарадоў і апярэдзілі іх. Выйшаўшы, Езус убачыў мноства людзей і злітаваўся над імі, бо яны былі, як авечкі без пастыра, і пачаў іх вучыць многаму. Duchu Święty, Duchu mocy, Duchu radości, Duchu любові, Duchu зрозуміння, Duchu мудрості, нехай Твоя присутність і моц відкриє тепер тут, у нашому костьолі, наше серце на Слово Пана, на Слово, яке ми тепер почули. Духу Святий, улій у наше серце прагнення, зрозуміння і життя гэтым Словом. Духу Святый, просим Тебя, нехай гэтае слово не будзе для нас простым словом, словом, якое нехта калісьці напісаў, нехта калісьці сказаў. Духу Святый, просим Тебя, хай гэтае слово будзе сёння тым словом, якое будзе перамяняць нашае сэрца, якое будзе ствараць нанова нашае жыццё, якое будзе нам гаварыць, што рабіць, як сябе паводзіць, якія прымаць рашэнні. Няхай Твоє Слово будзе першым словом у нашым жыцці. Духу Святый, яднай нас цяпер, каб кожны чалавек тут прысутны, каб кожны наш брат і наша сястра ў Христе Пану былі аб'яднаныя. Хай Святы Дух цяпер яднае нас і дапамагае слухаць Слова Пана. Открой свое сердце на подых Духа, на подых Божьей любови, на подых Божьей присутности. Слухай теперь Духа Святого, Духа суцяшения, Духа зразумения, Духа мудрости. Ты стоишь теперь перед наилепшим Паном, перед наилепшим сябром. Открой свое сердце, отдай ему час этой адорации. Хай он тебе вядзе не то, что ты думаешь, не твои думки, не твои переживания, але Дух Святый. Брат і сестра, відкрий своє серце на світло Духа Святого.
Сабраліся апосталы каля Езуса і расказалі яму ўсё, што зрабілі і чаму навучылі. Добры Езу, стаім перад табою, як твае вучні з Євангелія, якія хочуць расказаць табе пра ўсё, што адбывалася. Пра ўсё тое, што адбывалася сёння, учора, на гэтым тыдні. Дай нам цяпер ласку, каб мы былі падобныя да гэтых апосталаў, якія прыйшлі да цябе, якія селі каля цябе, якія гаварылі пра ўсё. Хочам адкрыць цяпер нашае сэрца і шчыра, так як ёсць, расказаць пра ўсё, што нас турбуе, пра тое, што нас радуе, пра тое, што робіць нас смутнымі. Хочам табе так, як апосталы, шчыра расказаць пра нашыя адносіны з нашымі блізкімі, з нашымі роднымі, з нашымі сябрамі, з нашымі калегамі на рабоце. Ты даў нам гэтую хвіліну цяпер, каб сабрацца і сказаць табе ўсё. Дай сабе цяпер такі час, такую хвіліну сапраўднага быцця каля Езуса. Адчуй сябе такім апосталам з Євангеля, які стаіць і проста гаворыць тое, што перажываў, тое, што перажывае. Нехта можа сказаць, на што гаварыць Езусу ўсё, калі ён усё ведае. Гэта праўда. Але Езусу, твайму Пану, твайму Збавіцелю, які аддаў за цябе сваё жыццё, які хоча мець адносіны з табой, яму важна гэта пачуць ад цябе. Сабраліся апосталы і сказалі ўсё, што зрабілі і чаму навучылі. Господі мой, стаю перад табою. Пачуй мае словы. Господи мой, стою пред тобой, ты молитву прими, мой голос почуй от
ён сказаў ім: «Пайдзіце адны ў пустыннае месца і крыху адпачніце». Jezu, гэты час з Табою цяпер хочам трактаваць як наш адпачынак. Хочам яшчэ адзін раз стаць перад Табой як вучні, якія паслухалі Цябе, якія пайшлі ў пустыннае месца, каб крыху адпачыць. Хочам трактаваць гэты час як хвіліну Тваёй вялікай дабрыні. У гэтых кароткіх словах Евангелія Ты нам, Езу, паказваеш сваю сапраўдную чалавечнасць. Паказваеш тое, што клапоцішся пра нас, пра кожную частку нашага жыцця, нават пра адпачынак. Спрабуй цяпер так, як вучні, паслухаць Езуса і адпачыць пры ім. Маеш цяпер вялікую ласку адпачынку ні пры тэлебачанні, ні пры забавах, ні нават пры сваіх сябрах, родных, блізкіх, але пры Пану жыцця, пры слове жыцця. Мая душа ў Богу, адпачывай, у ім адпачывай. Ён адзіны любіць Цябе верна, у ім яго любові адпачывай. Ён адзіны любіць мяне верна, у ім адпачывай.
Выйшаўшы, Езус убачыў мноства людзей і злітаваўся над імі, бо яны былі як авечкі без пастыра, і пачаў іх вучыць многаму. Jezu, Ty сёння глядзіш на нас так, як глядзеў 2000 гадоў таму назад на гэты бедны натоўп людзей. Натоўп, які быў без пастыра. Глядзіш на нас так, як глядзеў на іх, з такой ж самай любоўю, з такім жа прагненнем стаць нашым пастырам. Але мы вельмі адрозніваемся ад іх, бо мы ўжо маем пастыра. Мы маем Цябе. Мы тут, а значыць, мы хочам, каб Ты, як добры пастыр, кіраваў нашым жыццём. Езу, пастыр мой, вядзі мяне сцежкай бяспечнай. Я сам адзін у сваім граху, у сваім граху, у сваёй слабасці, у сваіх упадках нікуды не дайду. Напэўна, не дайду да Цябе. Але з Тваёю моцаю, з Тваёю ласкаю, з Тваім крыжом, з ласкаю збаўлення, нават калі падаю, я ўстану. Нават калі я грашу, Ты дасі мне ласку прабачэння. Езу, пастыр мой, дзякую Табе, што Ты ёсць у маім жыцці. Дзякую Табе, што Ты верны пастыр, які мяне ніколі не пакідае. Ці Ты думаў калісьці, што Езус Твой добры пастыр, што Езус верны пастыр? Ці Ты ведаеш такога Езуса, які прабачае, які клапоціцца, які не глядзіць на Твой грэх, але які хоча, каб Ты, як тая авечка, вярнулася да Яго. Пазнай сёння такога Езуса. Авечкі пазнаюць свайго пастара па голасу, па посаху, па запаху.
Jezu, daj nam ласку пазнання Цябе, нашага добрага пастыра. Няхай Твой голас будзе першым голасам у нашым жыцці. Няхай Твой посах, а значыць Твая любоў, няхай будзе перад усімі другімі. Няхай Твой запах, запах прабачэння і збаўлення, будзе нашай надзеяй на вечнасць з Табою. Голас Твой і посах няхай будуць мне сёння суцяшэннем. Няхай дапамогуць мне пазнаць сёння такога Езуса, такога пастыра, добрага пастыра. Прасі аб гэтай ласцы, гэта вялікая ласка, калі Езус стане не толькі асобай, якая існавала 2000 гадоў таму назад, не толькі асоба, якая калісьці штосьці гаварыла, і пра яго напісалі кнігу, Біблію, не толькі асоба, якая там некалі існавала. Прасі сёння аб ласцы, каб Езус стаў жывым пастырам, Тваім пастырам. Гэта вялікая ласка мець ім сапраўдныя адносіны, як з чалавекам, як з блізкаю асобаю, як авечка са сваім пастырам. Голос Твой і посах, няхай будуть мне суцяшеннем. Голос Твой і посах, няхай будуть мне суцяшеннем. Єзу, пастир мой, вяді мяне стежкой безпечной. Голос Твой і посах, няхай будуть мне суцяшеннем. Голос Твой і посах, няхай будуть мне суцяшеннем. Єзу, пастир мой, вяді мяне стежкой безпечной. Голос Твой і посах, няхай будуть мне суцяшеннем. Цяпер будзе асаблівы момант гэтай адарацыі. Момант, калі ты зможаш абраць Езуса, добрага пастара, за свайго валадара і пана. Калі ты хочаш, то можаш паўтараць словы, якія праз хвілінку будуць гаварыць, якія зможаш бачыць на экране. Гэта будзе асаблівы момант, калі зможаш сказаць Езусу: «Я выбіраю Цябе». Але калі хочаш зрабі, калі адчуваеш сябе не гатовым, калі адчуваеш, што не цяпер, не прымушай сябе. Бо Езус
добры пастыр шануе твае межы твайго сэрца, межы тваёй вольнасці, межы тваіх прагненняў. Можа, такі момант будзе дома, дзесьці на вуліцы, калі скажаш Езусу: так, я хачу выбраць цябе. А можа быць і так, што цяпер думаеш, што хачу, Езу, выбраць цябе, хачу, каб ты быў маім панам, хачу, каб ты быў маім пастарам, але мне здаецца, што гэта будзе нешчыра, што я не змагу так жыць, не змагу да канца належыць табе. Не глядзі на гэта. Для Езуса вельмі важнае тваё прагненне. Калі маеш такое прагненне, калі чуеш такую патрэбу, то паўтарай у цішыні свайго сэрца словы, якія праз хвілінку пачуеш. Езу, я веру ў Твоё воскресенье. Бог прославіў Цябе і даў Табе імя, вышэйшае за кожнае імя. Я кленчу перад Табой у знак таго, што лічу Цябе валадаром, маім панам, уладальнікам усяго майго жыцця, і я цалкам падпарадкоўваюся Табе і Тваёй святой волі, каб Ты мог рабіць са мной тое, што захочаш. Я больш не хачу быць цэнтрам свайго жыцця. Прымі, Пане, кіраванне нада мной. Зрабі так, каб я жадаў і рабіў тое, што Ты хочаш. Даручаю Табе ўсяго сябе. Я хачу належаць Табе, толькі Табе і больш нікому. Я выбіраю Цябе валадаром майго жыцця, маім адзіным панам. Я не хачу быць рабом ні грошай, ні задавальнення, ні якой-небудзь заганы ці пажадлівасці, якая аддаляе мяне ад Цябе. Я назаўсёды аддаю Табе ўсё сваё жыццё. Прымай усе рашэнні адносна мяне згодна з Тваёй воляй. І зрабі так, каб я на ўзор Марыі быў слугой Божага Слова, таму што гэта адзіны спосаб для таго, каб быць сапраўды свабодным. Я не хачу больш жыць па маёй волі. Жыві ўва мне Ты. Дай мне сваё жыццё ўзамен майго, якое я сёння назаўсёды аддаю Табе. Я ведаю, што Ты ўспрымаеш мае словы ўсур'ёз, так як я ўсур'ёз разглядаю Твой заклік. Я адкрываю насцеж брамы майго сэрца. Увайдзі ў мяне, застанься са мной назаўжды. Амен. Цяпер будзе другі, вельмі важны момант, калі зможаш, калі хочаш, атрымаць індывідуальнае благаслаўленне. Будзе такая хвіліна, калі зможаш быць вельмі блізка свайго пана, хоць праз хвілінку.
Калі хочаш, то падыдзі цяпер да ступенькі. Не будзем стаяць так, як стаім, прымаем камунію, але будзем стаяць адзін за адным, пані Аня нам дапаможа. Адзін за адным будзем стаяць у радку і чакаць сваю чаргу. Калі зможаш, ёсць у цябе сіла, можаш прыкленчыць на ступеньку і пачакаць, калі святар благаславіць цябе індывідуальна і так адзін за другім. Калі хочаш, у вольнасці свайго сэрца, калі хочаш быць бліжэй свайго пана праз хвілінку, то запрашаем. Калі хтосьці чуе, запрашаем. Адзін за адным стаім не так, як да камуніі, але адзін за адным пасярэдзіне касцёла. Кожний, хто чує слабость і боль, хай прийде до Бога, криниці святла життя, хай зникнуться страхи, покутився своєю любов'ю, Бог оздоровляє нас, кожний, хто чує слабость і боль, хай прийде до Бога, криниці святла життя, хай зникнуться страхи, покутився своєю любов'ю, Бог оздоровляє нас, Пане, прийди, Пане, прийди, Пане, прийди, Пане, прийди. Так, пані, цяпер я вельмі блізка цябе, вельмі блізка тваёй любові, твайго аблічча. Аблічча, якое мяне любіць, якое мяне чакае. Аблічча, якое глядзіць з такой любоўю, што ніхто другі на мяне так не глядзіць. Паглядзі цяпер на Езуса вельмі блізка, адчуй яго любоў, адчуй яго позірк на сабе. Паўтараю ў сваім сэрцы: прыйдзі, пане Езу, прыйдзі і там застанься. Кожны, хто чуе слабасць і боль, прыйдзі цяпер да Езуса, да свайго валадара. Пане, прийди, Пане, прийди, Пане, прийди, Пане, прийди. Кожний, хто чує слабость і боль, хай прийде до Бога, криниці святла життя, хай зникнуться страхи, покутився своєю любов'ю, Бог оздоровляє нас, кожний, хто чує
Пане Езу, ажыўленая Тваёй ласкаю, цяпер хочам абвяшчаць не сваю мудрасць, не мудрасць гэтага свету, але напоўненая Тваёй мудрасцю, Тваёй любоўю, Тваёй прысутнасці. Хочам выйсці з гэтага будынку, з Твайго дому і гаварыць пра тое, які Ты ёсць, што Ты добры пастыр, які прабачаеш. Хочам гаварыць пра Езуса укрыжаванага. Хочам гаварыць пра тое, што мы Цябе чакаем зноў, пра Тваё другое прыйсце. Хочам гаварыць, што Ты добры, што Ты той, які любіць, што Ты той, які памёр за нас. Хочам гаварыць пра гэтую мудрасць, хоць яна не ўсім падабаецца. Хочам гаварыць пра Тваю мудрасць, нават калі будуць з нас смяяцца, калі будуць на нас паказваць пальцам, калі будзе за гэта пераслед. Хочам гаварыць пра Цябе. Напоўнены Твою ласку і хочам несці гэтую ласку ў нашу штодзённасць. Не мудрасць гэтага свету, але Господа укрыжаванага хачу абвяшчаць зноў, зноў і зноў. Не мудрость этого свету, але Господа укрыжаванага обвящае можно, прийде знов. Бо Христос предостала моего сердца, отсунул камень до мне сердце со своего тела, как подродить на нас, сошел на небо, и нам усим спасло своего Духа Святого. Не мудрость этого свету, але Господа укрыжаванага обвящае можно, прийде знов. Не мудрость этого свету, але Господа укрыжаванага обвящае можно, прийде знов. Ваше збавление с верой споживайте, у моці Духа ви життєм обвящайте, что Иисуса якого мы укрыжавали, узняв Господь до своей хвалы принявши. Не мудрость этого свету, але Господа укрыжаванага обвящае можно, прийде знов. Не мудрость этого свету, але Господа укрыжаванага обвящае можно, прийде знов. Идите, обвящайте Сына Бога Паном, крылья Его ваши имены в небе записаны, усіх Его любові занурайте, і владарства нехай прийде, призывайте. Не мудрость этого свету, але Господа укрыжаванага обвящае можно, прийде знов. Не мудрость этого свету, але Господа укрыжаванага
У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. И с Духом Твоим. Пусть Бог допомагає нам, підтримує життя наше. Охотно будем славить ахвяру Ему и будем славить имя Его, бо яно доброе. Молимся в этой найсвятейшей ахвяры за души Чистцовой, так само за померлую Ромуальду, Тулейка 5-й годовины после смерти. Але так само молимся об здоровье Божьем благословении, опеки Матки Божией для Вадима Клянцевича у день народжения. Перапросим Бога за наши грехи, как мы годно могли скласть их эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я верой, думкою, словом, учинком и занятванием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры. Нехай змилуется над нами Пан Бог усемогутный, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вершиня Богу, а на землі супокой, людям доброй волі. Хвалиться ми, благословляем Тя ми, кланяемся Тебе, прославляем Тя ми. Дякуем Тебе, теля великой хвалы Твоей. Пане Боже, благодару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Поранку Божий, Сыне Отца, я Тебя вечно грехи свету, смилуйся над нами, я Тебя вечно грехи свету, прими моление наше, яки сядешь праворучайца, смилуйся над нами, но только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты навершаешь Иису Христе, с Духом Святым упоен, Бога Отца. Молимся. Усемогутный Боже, будь милосердный до слугов Твоих и помножаю их дары своей ласки, каб с живой верой, надеей, любовью они заўсёды верно захоўвали Твои заповеди. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные.
Читання книги пророка Єремії. Гора пастирам, які губляють і розсеюють овечок паші моєї, каже пан. Тому так каже пан, Бог Ізраїля, про пастирів, які пасвять народ мой. Ви розсеяли овечок моїх і розогнали їх, і не клопотилися про їх. Вось я покараю вас за злоучинков ваших, каже пан. Я зберу ацалелых овечак моїх з усіх земляў, у які прогнав їх, і верну їх в овчарню їхнюю, і будуть плодиться і помножаться, і наставлю над ими пастирів, які будуть пасвіць їх, і больш не будуть полохаться і бояться, і ніхто не згубиться, каже пан. Вось настанут дни, каже пан, и обуджу для Давида паросток справедливый, и запануе король, и будет он мудрым, и будет чинить правосудие и справедливость на земли. У дни ягоные збавленный будет Юда, а Израиль будет жить у беспецы. И ось имя ягоное, яким будут называть его. Пан – наша справедливость. Это Слово Божие. Пан пастырь мой, не буду иметь нестачи. Пан пастырь мой, не буду иметь нестачи. Пан пастырь мой, ни в чем не буду иметь нестачи. И он дозволяет спочивать мне на зеленых пашах, до водов спокойных веди меня, и он душу мою поживляет. Он пастырь мой, не буду без нестачи. Накеровай меня на стежки справедливости, деля имя своего. Коли навод пойду долины смиротного ценю, не буду бояться зла, бо ты со мною. Твой жезл и твой посох мяне сутешают. Он пастырь мой, не буду без нестачи. Ты стол для меня накрываешь на очах моих ворогов, намочишь голову мою олеем, келих мой переполненный. Пан пастырь мой, не буду без нестачи. Сапраўды доброня и милосердность Твоя будут со мною во все дни життя моего, и поселюсь я в доме Пана на долгие дни. Пан пастырь мой, не буду без нестачи. Читання послання святого апостола Павла до Ефесцаў. Браты, цяпер у Хрысце Езусе вы, якія калісьці былі далёка, сталіся блізкімі, дзякуючы крыві Хрыста. Бо Ён мір наш, які учыніў адно і другое адзіным, і мур варожасці, што падзяляў,
зруйнаваў у целе сваім, а закон запаведзяў знішчыў навучаннем, каб з двух стварыць у сабе аднаго новага чалавека, усталёўваючы мір, і ў адным целе зноў прымірыць адных і другіх з Богам праз крыж, забіўшы на ім варожасць. І прыйшоўшы, ён абвясціў мір вам, якія далёка, і мір тым, якія блізка. Бо праз яго мы, адны і другія, маем доступ у адным духу да Айца. Гэта Слово Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Овечки мои, слухайте голос мой, кажа Бог, и я веду их, и они идут за мною. Аллилуйя, Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Марка. У той час собраліся апостолы каля Езуса и рассказали ему все, что зрабілі и чему навучили. И он сказал им: «Пойдите одни у пустынное место и крыху отпочните». Бо так шмат людей приходило и адыходзіла, что нават не было им калі поесть. И отплыли яны у пустынное место на чаўне адны. И убачили, что яны отплыли. И шмат хто, даведаўшыся, пешки збегліся туды з усіх гарадоў и апярэдзілі их. Вышаўшы, Езус убачыў мноства людей и злітаваўся над імі, бо яны былі як авечкі без пастара, и пачаў іх вучыць многаму. Гэта слово Пана. Калісьці во Францыі людзі, якія пайшлі супраць Бога, прыдумалі такі закон. Так як во всем свеце ёсць так, што 5 дней чалавек працуюць, 6-7 адпачываюць. Яны вырашылі зарабіць іначай. 8 дзён чалавек будзе працаваць, на 9 і 10 адпачываць. Адразу праз паўроку дэпрэсіі, фрустрацыі, такія цяжкія настраенні не былі такія вельмі радасныя. Гэта паказваюць, што людзі пайшлі супраць Бога, пайшлі супраць прыказанняў, включили свою асабістую логіку, веды, філасофію, але, аднак, не здарылася так, як ім захацелася. Чаму? Бо пайшлі супраць Бога. Сённяшнім Євангеліє Єзус Христос конкретно каже, апостолы прыйшлі на эмоцыях радасныя, расказвалі пэўне розныя гісторыі, што з імі старылася, як іх прыймалі. І Jesús Христос каже: ідіть криху відпочніть. Іначе кажучи, от вам відпуск, побудьте сам на сам. Вот так чоловіку це потрібно. Але зазнавши вельми важний момент, ідіть у самоті відпочніть криху, бо чоловік на самой справі не раз повинен побыть сам на сам, каб поглядеть в свое сердце, поглядеть в свою душу, поглядеть в свое жыццё, что зробіў дрэннага, что добрага, такі зарабіць мацнейшы рахунак сумлення, каб гэта так пазбірацца, іначе кажучы, каб гэта быў такі сапраўдны адпачынак. Напэўна, можа, калісьці чулі чи не чулі, ну, я напэўна чуў, як шмат людзей, калі дзесьці адпачываюць на югах, у Егіпце чи в Турцыі, так кажуць, после такого отдыха, ну, еще надо отдохнуть, ну, вот там метусня, напэўна, розныя дыскатэкі, ну, чалавек в самотнасці не знаходзіцца, нібы фізычны адпачынак, але духоўнага, маральнага нема адпачынку.
Ён яшчэ хоча далей адпачыць ад усяго гэтага, што з ім былося. Эмоцыі перапаўняюць, але гэта яшчэ не тое, што павінна быць. І Езус Христус гэта зазначаюць. Заўсёды гэты час мы павінны знайсці на саміх сябе. Гэта вельмі важна. Бо не можам пайці супраць Бога, не можам пайці супраць слоў Езуса Христа. Бо, як чуем зноў у сённяшнім Евангеліі, ён убачыў мноства людзей і выйшаў да іх. Паглядзіце, яны былі замучаныя. Шмат людзей да іх прыходзіла. Вы ведаеце, што калі працуеш з людзьмі, то чалавек можа быць маральна устаўшы. Ёсць розныя, і так некаторыя з пазітыўнай энергетыкай, негатыўнай, як яшчэ кажуць, энергетычныя вампіры. І так не раз паўдня, і чалавек можа быць ужо замучаны. Паглядзіце, Езус Христус не сказаў ім: слухайце, мы в отпуск, прыйдзіце там праз некалькі месяцаў, у мяне выхадной і ввогуле абедзены перапынак. Нет. Ён выйшаў і пачаў вучыць іх многаму. Удзяліў ім гэты час, бо яны хацелі яго слухаць, бо яны хацелі, каб нёс Слова Божае і гэтае дабро. Не перанёс гэта на кеды Індзіі, прыходзьце, калі буду мець добры настрой, тады буду з вамі размаўляць. Такога ён не сказаў. Гэта для нас таксама ёсць моцны прыклад таго, што заўсёды трэба быць адкрытымі на іншых людзей. Як калісьці адзін мужчына купіў штаны, аказалася, што на 10 сантиметраў такія вялікія. Прыходзіць дадому і кажа: цёшча, падрэж мне, зарабі мне штаны да 10 сантиметраў. Яна кажа: слухай, няма часу, мне трэба ісці на рынок, прыйду і зараблю. Падышоў да жонцы, кажа: жонка, зарабі мне гэтыя штаны, іду да працы, калі вярнуся, тады зараблю. Прыйшоў да дачкі: дачка, зарабі мне штаны, бо яны большыя. Тата, у меня цяпер дыскатэка, як вернуся, тады табе зараблю. Яму нічога не аставалася, што рабіць, ён пашоў к саседке. Соседка зарабіла яму гэтыя штаны, як трэба, 10 сантиметраў. Прыходзіць цёшча дадому. Калісьці ён прасіў, трэба яму зарабіць. І зарабіла 10 сантиметраў. Прыходзіць зноў жонка: мой муж любімый, ж трэба ўважыць яго. Яшчэ 10 сантиметраў. І дачка: трэба зарабіць, аднак тата прасіў, можа, грошы яшчэ на одну дыскатэку даст. І яшчэ 10 сантиметраў зарабіла. Што там з імі сталася, то вядома, што выкінуць вон. Поэтому рабіце добро, когда вас об гэтым просяць, і ніколі не адкладвайце гэта на пазней, бо гэта можа марна скончыцца. І таксама Езус Христус выйшаў да людзей, размаўляў з німі і вучыць нас таксама таким канкрэтам, як мы павінны з іншымі паступаць. Для нас у духовным жыцці павінен быць Бог на першым месцу. Бо мы не павінны жыць, як калісьці адзін філосаф сказаў, што хрысціяне — это хто такія? І так акрэсліў: Бог — это рэжысёр, чалавек — акцёр, а дьявол — суфлёр. Я так, каб задумацца, ў гэтым што-то ёсць, правда? Але нет, тут я не хачу так далёка заходить. Мы іншым ідзем напрамку, слухаем Езуса Христа. Паглядзіце, як Слово Божие распаўсюджвалася і вельмі хуценька, бо ён знаў і ведаць псіхалогію чалавека. Калі ён рабіў камусьці нейкае цуда, аздаравліваў маральна ці фізічна, ён гаварыў гэтаму чалавеку геніальнае выражэнне, якое дашло до сённяшняга дня, до 21 стагоддзя: только нікому нічога не кажы. Калі я хачу, чтобы усе ведалі, я зову до сябе чалавека: только ты никому не говори. 5 хвілін, а нават больш, ужо усе будуць ведаць. Таксама і Езус Христус, ведаючы чалавека, меў гэты падыход і маецца сёння да кожнага з нас. Поэтому злітаваўся. Яны, як авечкі, які не маюць пастара, выйшаў да іх. Бо як гэта ёсць в Ізраілі. В Ізраілі 18:00 ужо цемень, ноч, і нічога не бачна. І поэтому, калі ідзе пастыр, ён так пастаралам робіць так. І они ведаюць, які бок павінны ісці, чуюць ягоны голас і ідуць
тим чи іншим напрамку. Так ми, як християні, не раз, може, не ведаємо, не бачимо, але чуємо гук у той чи інший бок. І так само, і як не було з ім'я пастора, яны былі як заблуканы, не ведалі, такія разгубленыя. Што рабіць, каго шукаць, і ўвогуле што дзеецца, каб так не маглі пазбірацца. Напэўна, вы калісьці бачылі біскупа, арцыбіскупа, які мае пастырал. Но это не посах, як у Деда Мороза, это мае свой сэнс, і не было так выдумана для прыгажосці. Гэта канкрэтныя рэчы, якія мы таксама, як хрысціяне, католікі, павінны ведаць. Вот это вот в самом верху, вот это вот такая вот загагулина есть, такая вот закручена. Это калі овечка в горах здесь застревала, и за ней далеко было лезть, нават немагчыма было, то он гэта загагуліна выцягваў, браў яе. Так вот, як мы можем быть загубленыя в своих грехах, в своих недосконалостях, и так нас вытягивают. Вот середина постарала, это калі непослухмяная овечка, вот так по горбу ей. Он уже не ведает. И самая концовка, это такая пика волков отгонять. Как мы ведали, что такое понятие пастора, и чуем сегодняшнем Евангелии, что это значит, когда бискуп, арцыбискуп мает вот этот пасторал, что это мает свое значение и нават конкретное. И Иисус Христос, выходячи до их, прапануюць ім, бо яны яго самі шукалі. Ім было цікава, што ён скажа, як будзе сябе захоўваць. Ну, бо так на самой справе кожны з нас мае свае розныя намеры, свае турботы, свае асабістыя інтэнцыі. І, напэвна, калі мы знаходзімся в той чи іншай сітуацыі, ну, мы шукаем. Як і тут, паглядзіце, людзі не змяняюцца, калісьці былі такі, і сёння засталіся. Мець такі стан, каб знайсці. Ну, першую чаргу трэба знайсці самога сябе. Калі чалавек гэтага не зробіць і не ўчыніць, ну, тады праз ўсё сваім жыцці он можа папаць у такі дьявольскі круг. Што такое дьявольскі круг? Это калі чалавек з чагосьці распачынаюць, праз усё сваё жыццё па галавах можа скакаць і вяртаецца да таго самага. Нічога не змянілася, ніякай вартасці не мела. Ну, напрыклад, остров. Сядзіць такі сабе мужик, іншы да яго прыходзіць і кажа, чей это остров? Он кажа, мой. Ну то слухай, давай тут и будем строить гостиницы, дома. Ну и что? Ну як, ну и что? Як здесь будут гостиницы, дома? Сюды будут шмат людей приезжать. Ну и что? Ну як, ну и что? Як тут будут приезжать шмат людей, шмат туристов, ты будешь иметь гроши и будешь вельми богаты. Ну и что, кажа? Ну как, ну и что? Як будешь вельми богаты, иметь гроши, тогда будешь себе сядзіць вот такой покуривать. А он ему каже, а я что теперь роблю? Так не раз и мы можем вот гэта трафить. И мы поэтому глядим на Иисуса Христа и в своим житті, вядома, что бачим на інших людей праз призмат Бога, злітаваўся, не перанёс спаткання на пазней. Не можем замяняць таксама прыказанні Божыя, бо нам яшчэ горш будзе. Але трымацца, што ёсць у Святом Пісанні, бо гэта нам дапамагаюць, нас сабіраюць, так, як іначе кажуць, так, у кучку, каб мы распазналі саміх сябе, каб мы распазналі бліжняга, і каб мы навучыліся на кожнага смотрець з любоўю, як вучыў нас Jesús Христос. Амен. Вызнаем нашу веру, веру в адзінага Бога,
умацаваныя Духом Святым, знясём праз Иисуса Христа супольныя молитвы и просьбы до Бога Отца. Молимся за ты касцёл, каб ён даваў сучасному свету прыклад еднасці і любові. Тебе просім. Молимся за нашу айчыну, каб праз заступніцтва святых наша зямля яна атрымала Божую дапамогу і благаслаўленне. Тебе просім. Молимся за нехрысціянскія народы, каб яны пазналі каштоўнасці, якія аб'явіў свету Езус Христус. Тебе просім. Молимся за хрысціянскія сем'і, каб сваю еднасць і моц духа яны чэрпалі з супольнага удзелу ў Эўхарыстыі. Тебе просім. Молимся за людзей, якія знаходзяцца на адпачынку, каб яны аднавілі свае сілы і ўмацаваліся ў веры. Тебе просім. Молимся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб сустрэча з Христом у часе святой імшы садзейнічалі нашаму сапраўднаму духоўнаму ўзрастанню. Тебе просім. Пане Боже, выслухай наши молитвы и просьбы, які живеш и владарыш на веки вечные. О Христе, Домине Ісу, о Христе, Домине Єсу, о Христе, Домине Єсу, о Христе, Домине Єсу, о Христе, Домине Єсу, о Христе, Молитеся, каб мой вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Всемогутный Боже, Ты усе ахвяры старого заповету замянил, один и досконалый ахвяры прими дары отданых Тебе слугу, як прыняў дары справядлівага Абеля свяціх, каб тое, што кожны з нас склаў на хвалу Твоей велічы, паслужыло ўсім на збаўленне праз Христа Пана нашага. Пан з вами. Хору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна, гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча Усемагутны вечны Божа, Ты праз кроў свайго Сына і моц Святога Духа сабраў да сябе сваіх дзяцей, якіх грэх аддаліў ад Цябе, каб Твой люд, з'яднаны на ўзор Святой Троіцы, стаў касцёлам, Христовым целам і жывой святыні Духа Святого, дзеля хвалы Твоей бязмежнай мудрасці. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе, з радасцю склікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна новой жизни,
Благословленный той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Боже, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейсную моцою Духа Святога, Ты ўсё ожыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Там у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцую Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёй Сын Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён тую ноч, калі быў выдадзены, взяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся в хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама яго цудоўнае воскресенне і небаўшэсце, і чакаючы яго другога прыйсця, з падзякою складаем Табе гэтую жывую святую ахвяру. Зглянь, просім на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласцівленым. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам, адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі, слаўнымі мучанікамі і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прыняўсе ўсяму свету спакой і збаўлення. Будь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугою Тваім папам нашым Францыскам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табой адкупленым. Будь міласцівы да просьбы ў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табой. О добраойча ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, усіх, хто ў ласцы Твае адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Твоей хвале. Праз Христа, Пана нашага, праз якога дорываеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойча всемогутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся, да Отца Небесного, так, як нас научил Иисус Христос. Отче наш, который есть
Просім Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дні наші, допоможи нам милосердності Твоей, каб мы были заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Спокой покидаю вам, спокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру касцёла Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей, а дарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вами. Перадайце ближнему знак супакою. Вось паранак Божий, ось той, бяры на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Аминь. Дивная хвала, могутность добрыня, владара, что створил всю свет, принизившийся мир, и он стался на всех нас, таки малый, як простый хлеб. Погляди, покорный Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і прийняти йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і прийняти йому дар серця свого. Скорися перед ним, пред Господом твоим, а он поднимет тебя, даришь ты все отдай, как целком нас принял, кто на всем ося обидает.
Молимся. Просим Тебе, Боже, допоможи милостиво Твоему народу, які Ты узмацнив найсвятшим сакраментом і учини, каб ён, покинувши старую граховність, перейшов до нового життя у цнотах праз Христа Пана нашого. Об'яви душпастерські на 16 звичайний тиждень. 22 липня, в понеділок, Святой Марії Магдалени, а в авторок Святой Бригитты. На этой неделе, что день, тут у свята. 25 липня, в четверг, святого Якуба апостола. І так само у п'ятницю вспоминаємо святого Йогіма і Ганни, батьков Найсвятішої Панни Марії. 28 липня, четвертый сусветный день бабуль и дзядуляў пожилых людей. З гэтай нагоды ў суботу, 27 липня, пасля вячэрняй святой мшы о 19 гадзіне, волонтеры парафіяльнай суполкі Каритас прапануюць святочную программу для наших верников. А где эта программа? В общем, як прийдете, то убачите. Ну, а то так зараз все карты раскроем, некой таямницы. Лепей приходите. У неделю, 28 липня наступную, отбудется освячение транспорту з нагоды успомину святого Крыштафа. Кто маете машины и так далее, приезжаем под костел, и яны будут посвящены. Вядома, что можно раз в житті посвятить машину, але як ведаете, что каждый год лицензию надо обновлять. Вот у нас заканчивается. Поэтому уже кто что мает, там роверы, так само всех сердечно запрошаем. Святая мша у понеділок и у четверг о 19 године, а вторник, середу, пятницу о 9 године, в субботу о 9 и 19. И неделю, як завсёды, 11 и 18. В Ацедзі 7:45, Жацерові 9:15 і Новому Свержні о 13 године. Выказываем шчырую ўдзячнасць за ахвяраванні на працы па добраўпарадкаванні касцёла. У ларку яшчэ ёсць 6 номер часопіса «Аве Марыя» і номер часопісу «Наша вера». Таксама номер часопісу «Дыалог» і шмат іншага. Калі хто не будет читать, наступным разом будем пытать. Домашнее задание. Что на 5-й странице было написано? Я запытаюсь, не верите? Поэтому купляйте, калі ласка. Вядома, что интернет, зараз человек так на бежонца все читает, але засёды, ну, так, может, цікавей. Поглядите, як не сподобалося, разорвали, выкинули. Планшет так с гэтым так не зробишь, правда? Или помять не сможете. Поэтому тут уже эмоционально можно выбросить. Это так поглядеть, когда трымаешь эту бумагу. Поэтому купляйте, калі ласка. На сегодняшний день и наступные дни нашего життя примите Божие благословение. Пан з вами. И с духом Твоим. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокої Христа. Дякуємо Пану Богу.
Застанься со мною, застанься со мной. День за днем, ночь яще темней, сумую по тобі, слов не маю. Але няхай усё, што засталося мне, будзе для цябе праслаўляць.